je furo fontera, fontera, romper che fa más e más. Bogorodice, Djavice, Bogom Maria, Господи, Матерь Божия, спрашивай, ай, о Христе, Божий, почуй голос, да Тебе взносим, да Тебе взносим, и широ просим, Кирилле,
Хвала Христу! Вітаем вас, дарагія браты і сёстры, вернікі парафіі святого Казіміра і ўсе прысутныя. На пачатку просьба выключыць гук мабільных тэлефонаў, каб ён нам не перашкаджаў. Шчыра вітаем усіх вас у нашым касцёле святого Казіміра на гэтым святочным вечары. Сёння нас аб'яднала асаблівая падзея – канцэрт арганнай музыкі у гонар налібоцкай Мадонны. Мы рады бачыць як жыхароў стоўбцаў, так і гасцей, якія прыехалі да нас з іншых куточкаў Беларусі, каб раздзяліць гэтую радасць. Сённяшні канцэрт названы ў гонар налібоцкай Мадонны. Налібоцкая Мадонна, так некаторыя называюць абраз Багародзіцы, размешчаны ў цэнтры алтара нашага касцёла. Гісторыя гэтага абраза незвычайная. Некалькі гадоў таму, недзе ў 2022 годзе, архітэктар Алексей Яроменко, калі рабіў даследаванні капліц і касцёлаў у стаўцоўскім дэканаце, паведаміў нашаму настаяцелю пробашчу ксяндзу Ігару Лашуку, што ў капліцы, якая знаходзіцца на могілках у вёсцы Дзераўная, ён знайшоў вялікіх памераў і моцна знішчаны абраз у небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. На той момант заканчвалася будаўніцтва гэтага касцёла, у якім мы знаходзімся. І ўзнікла пытанне, які абраз размясціць у галоўным алтары. Знойдзены абраз быў перададзены на даследаванне ў майстэрні Нацыянальнага музея рэстаўратарам Аркадзію Шпунту, рэстаўратару вышэйшай катэгорыі, і Аляксандру Лагуновічу Чарэпка, рэстаўратару другой катэгорыі. Рэстаўрацыйную працу ўзяў на сябе Аляксандр Лагуновіч Чарэпка. Навуковае даследаванне паказала, што абраз беззаганнага зачацця Маці Божай аформлены на палатне тэхнікай алейнага жывапісу і быў створаны ў 18 стагоддзі. Абраз знаходзіўся ў вельмі пашкоджаным стане, як мы цяпер бачым, ён ужо адрэстаўраваны. Гістарычныя пошукі і даследаванні паказалі, што гэты абраз, магчыма, першапачаткова знаходзіўся ў вёсцы Налібакі, у старадаўнім вельмі вялікім драўляным касцёле у небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі і святога Барталамея. Згодна з усімі інвентарамі, ад 18 да 20 стагоддзя там знаходзіўся вялікі абраз у небаўзяцця Панны Марыі у галоўным алтары. Драўляны касцёл у Налібаках згарэў у 1943 годзе, і, як кажуць сведкі, усё, што было ўнутры, згарэла. Калі гэты абраз з Налібаўкаў, то як ён ацалеў, узнікае пытанне. Хто былі тыя духоўныя волаты, якія ўратавалі абраз ад знішчэння і схавалі ў капліцу на могілках у Дзераўной? Гэта таямніца застаецца ў вяках, але нашыя малітвы ўдзячнасці Богу за цуд уратаванне абраза заўсёды будзе зыходзіць з нашых сэрцаў. Пошук адпаведнай інфармацыі пра абраз працягваецца. Адкуль бы не быў гэты абраз, а ён, напэўна, з нашых ваколіц, ён далей сагравае нашыя душы прысутнасцю Найсвяцейшай Дзевы Марыі. Браты і сёстры, дарагія сябры, сёння касцёл святого Казіміра ператвараецца ў прастору супольнага натхнення. Гэта першы канцэрт арганнай музыкі ў нашым касцёле. Арган, гукі якога мы зараз пачуем, быў у гэтым годзе прывезены з Германіі стараннямі ксяндза каноніка Ігара Лашука, пробашча парафіі і мясцовых вернікаў. Адчувайце сёння сябе як дома, бо ў доме Божым няма чужых. Няхай кожны гук аргана прынясе суцяшэнне і надзею ў вашыя сэрцы. Канцэрт у гонар Налібоцкай Мадонны – гэта магчымасць спыніцца ў штодзённай мітусні і ўзнесці думкі да неба праз мастацтва. І дапаможа нам у гэтым заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь, арганіст, кампазітар, дырыжор, кіраўнік арт-групы «Беларусы» Валерый Шмат, які паходзіць з Налібак, якога мы з радасцю вітаем. Жадаем вам натхнённага вечара.
Шчыра вітаю вас у Божым храме. Менавіта арган прастагоддзі дапамагае вернікам на ўсёй зямлі маліцца і ўзносіць хвалу Всевышняму. І ведаеце, дарагія, прастагоддзі гэты інструмент таксама моліцца з нашымі галасамі. Калі казаць пра гісторыю, то арган менавіта гэта духоўны інструмент. І менавіта тое гучанне вялікіх кампазітараў Баха, Генделя, Бецтухуды, Пахельбеля і іншых, амаль усе свае творы для аргана гэта творы духоўныя. Гэта творы на тэксты духоўных гімнаў і праграмныя творы нават без слоў, але прысвечаныя духоўнай тэматыцы. І таксама хочацца згадаць, што гэты арган тут, які трапіў на гэту стаўбцоўскую зямлю, ён вельмі цікавы. Чым ён цікавы? Канешне, гэта не такі вялікі інструмент, як у Домскім саборы альбо у вялікай зале філармоніі. Гэта арган для богаслужэнняў. Ён, магчыма, адрозніваецца сваім гучаннем і мае такі больш малітоўны характар. Яго гукі ад самых магутных да самых ціхіх, як наша жыццё. То ціхае, то спакойнае, то з бурамі і катаклізмамі. І адным з першых твораў я хачу заспяваць і зайграць твор, які для нас, беларусаў, вельмі важны. 13 стагоддзе. Так датуюцца першыя звесткі пра тэкст гэтага старажытнага гімну. І так нашы продкі з вуснамі і са словамі на вуснах паўставалі, каб бараніць сваю айчыну. Старажытны славянскі гімн, у якім яднаецца і старабеларуская мова, і руская, і польская, дзе ўсе славянскія народы, якія тут жылі на нашай зямлі, былі ў еднасці. 13 стагоддзе. Багародзіца. Твоего Сына, Господина, спашни нам, даруй нам, Kyrie Теля Твоего Хрестителя, Божиже, почуй голос, что до Тебя взносим и широ просим, Kyrie eleison.
Богородица, Дявица, Кириллесум, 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 Kyrie eleison. Дзякую. Гук аргана, ён не заўсёды быў такі магутны. Першыя арганы яшчэ ўзніклі ў старажытнай Грэцыі у 6 стагоддзі да нашай эры, гэта больш чым 2500 гадоў. І на пачатку хрысціянства яшчэ ў Рымскай імперыі ў 5 стагоддзі, калі папа рымскі Віталіян увёў арган у богаслужэнне, такія арганы былі ўсяго з некалькі дзесяткаў трубаў. І тое, некалькі дзесяткаў мелі толькі самыя вялікія інструменты, а невялічкія арганы ў капелах гэта былі інструменты ўсяго 8, 10, 12 труб. Яны мелі не такое магутнае гучанне, і зараз я прадэманструю на вашым інструменце твор. Гэта уступ, інтрадукцыя да кантаты Іоганна Себасцяна Баха, да духоўнай кантаты, якая апісвае нараджэнне Хрыстова. І тут арган будзе як невялічкая флейта, якой акампануе невялічкая віоланчэль. І так, Йоган Бах, уступ да кантаты.
Дзякую. Вось такая прыгожая, узнёслая музыка Баха, якая сапраўды ўзносіць нашыя душы і сэрцы да нябёсаў. І менавіта з такой музыкай мы можам адрачыся мірской суеты і прыйсці тут, у храм, каб пабыць у цішыні і памаліцца да Ўсявышняга. Жанр, які зараз прагучаў, гэта гамафонна-гарманічны. Я удакладню, гамафонна-гарманічны склад, калі ёсць мелодыя, вось яна была. Гэта душа музыкі. Ёсць бас. Дарэчы, бас на аргане граецца на нагамі. Вось на вашым аргане 2,5 актавы, і арганіст грае таксама нагамі. Вось гэта самыя нізкія гукі. Вось яны. Вось гэта бас. І таксама ёсць гармонія. Гармонія гэта фарба музыкі. Вось яна. Я магу змяніць фарбу і зменіцца настрой. Вось была ў мажоры. Вось наша гамафонія. Я магу зрабіць сумнай гэту п'есу. Магу зрабіць страшнай. І вось такімі спосабамі кампазітары робяць эмоцыю. І менавіта гэта эмоцыя кранае нашыя сэрцы. Дык вось гамафонна-гарманічны склад, калі ёсць канкрэтная мелодыя, гармонія і бас. Але большасць твораў для аргана гэта творы поліфанічныя. Што гэта значыць? Тут няма галоўнага, няма другаснага. Жывуць сваім жыццём, так як і ў нас, свае мелодыі, свае тэмы, як розныя людзі. Іх можа быць 2, 3, 4 і больш. І менавіта так, як у нашым жыцці. Яны сябруюць, спрачаюцца, яны бегаюць на перагонкі, каб дагнаць адзін аднаго, і толькі ў апошнім акордзе яны зліваюцца. І менавіта тут такая філасофія жыцця, што наша жыццё бывае ўсякім. Але фінал, якімі мы прыйдзем да Ўсявышняга, з якім сэрцам, з якім сумленнем, з якой душой. І зараз мы ведаем вялікіх кампазітараў Баха, Генделя, Бекстухуды, Пахельбеля, Моцарта, Бетховена, але ведаеце, сябры, так як і сёння, ёсць шмат вядомых кампазітараў і выканаўцаў, але ёсць шмат і невядомых, але таксама таленавітых. Зараз я зайграю твор, які, я лічу, што на ўзроўні твораў Баха будзе гучаць. Гэта нямецкі кампазітар эпохі барока Готліб Муфат, і адзін з самых складаных яго твораў гэта 4-галосная фуга для аргана, фуга соль мінор. І менавіта гэтай фугай я пакажу, як можа гучаць ваш інструмент разнастайна, дзе няма галоўнага і другаснага, але кожная мелодыя асобна і жыве сваім жыццём.
Лёс музыкі і лёс чалавека вельмі звязаны. Так ёсць сёння, так было і сотні гадоў, і тысячы гадоў таму назад. Георг Фрідріх Гендель. Ён падобны да Манюшкі, ён падобны да Агінскага, якога лічыць адразу сваімі два, а ў некаторых звестках нават 3 народы. Але мы, беларусы, ведаем, што яны нарадзіліся тут, на нашай зямлі, на зямлі нашых продкаў. І гэта вельмі важна помніць. Так сталася і з нямецкім кампазітарам Георгам Фрідріхам Генделем, аўтарам знаменітага «Алілуя» і іншых твораў араторыі Месіі. І менавіта ён нарадзіўся ў Германіі. Шмат сваіх створаў і жыў некаторы час пры каралеўскім двары ў Англіі. І, ведаеце, сябры, ёсць такая гісторыя. Немец працуе для англічан пры каралі, і менавіта ён ездзіць у Італію, сам праслухоўвае спевакоў, таму што усе праз стагоддзі ведалі, што лепшыя галасы – гэта італьянскія галасы. І немец, які працуе ў Англіі, прывозіць італьянскіх спевакоў, і лепшыя з яго араторыі і оперы гучаць з іх вуснаў. Там выкарыстоўвалася не толькі італьянская мова, але і старажытная латынь. Менавіта старажытная латынь – гэта мова каталіцкай царквы праз стагоддзі. Мы ведаем, што пасля распаду Рымскай імперыі вось гэту прыемственнасць менавіта прыняла каталіцкая царква і захавала латынь як богаслужэбны тэкст. Так як сёння праваслаўная царква захоўвае стараславянскую мову, так каталіцкая царква захавала латынь. Зараз прагучыць твор, тыпічны твор для эпохі барока. Менавіта гэта арыя унесена ў праграму ўсіх кансерваторый свету. Пераважна спяваюць барытоны і меццо-сапрана. Называецца яна «Dignare o Domine». Дякую.
Зноў наступны твор звязан з пакутным лёсам чалавека. З першых гукаў, якія вы пачуеце, вы яго пазнаеце. Я лічу, што кожны з раз, хоць раз у жыцці яго чуў. Радыё, экраны тэлебачання, інтэрнэт. І мала хто з вас ведае, якую гісторыю і якую цяжкую пакуту нясе яго сэнс. Ёсць дзве тэорыі на яго стварэнне. Першая з іх гістарычная. Томасо Альбіноні, італьянскі кампазітар эпохі барока 17-18 стагоддзя, які пісаў скрыпічныя творы і для аргана, хаця не шмат ён пісаў для аргана, але ж творы такія ёсць. Пасля адной з эпідэмій памірае яго жонка, паміраюць усе яго дзеці. І зразумейце, чалавек застаецца адзін на ўсім белым свеце. Не ў роспачы, але з малітвай, у цішыні. Нараджаецца гэты твор поўны смутку. У ім вы пачуеце такі смутак, такі жаль, што душа чалавека без слёз не можа слухаць гэты твор. Але таксама веруючы чалавек можа пачуць і надзею, якая заключаецца ў тым, што наша смяротнае цела, якое жыве на гэтай зямлі, валодае несмяротнай душой. Мы усе адыдзем. Але душа наша прыйдзе да Ўсявышняга. І менавіта з такой вераю Альбіноні у душы піша гэты твор, што некалі на нябёсах ён сустрэнецца з тым дарагім чалавекам, з жонкаю, з дзецьмі, якіх няма ўжо побач. Але ёсць больш празаічная гісторыя на стварэнне гэтага твора. 1945 год на развалінах Дрэздэнскай бібліятэкі кампазітар Джозотто, які даследуе творчасць эпохі барока, знаходзіць невялічкі кавалачак нот. Усяго некалькі тактаў. І ён дапісвае, нібыта дапісвае далей гэты твор. Дакладна мы не ведаем да сённяшняга дня, якая гісторыя праўдзівая, але тое, што гэта музыка, напоўнена малітваю, напоўненай надзею, але і вялікім смуткам. Сусветнае вядомае адажо Томасо Альбіноні «Соль мінор».
Дзякую. Мы ўжо сёння казалі пра тое, што старажытная латынь ужо амаль 2 тысячагоддзі з'яўляецца афіцыйнай мовай заходняй царквы. На ёй пішуцца буллы, на ёй праводзяцца афіцыйныя сустрэчы, на ёй размаўляюць святары ўсяго свету, на ёй вучацца ў семінарыях. Яны павінны ведаць гэту мову. Таксама, як сёння ангельская мова, гэта мова міжнародных зносінаў, так у сярэднявеччы. Калі ты ведаў латынь, ты мог прыехаць у любую краіну Еўропы і не толькі, і размаўляць свабодна, вольна размаўляць з чалавекам, які таксама быў адукаваным і ведаў. Мы з вами знаходзімся ў каталіцкім храме, дзе важнае месца тут займае галоўнае месца. Гэта цела і кроў Христова. І вернікі, і каталіцкія, і праваслаўныя веруюць, што Христос, які прыйшоў у гэты свет, нарадзіўся з Багародзіцы Дзевы Марыі, пражыў гэта жыццё не ў палатах валадара, але ў сям'і плотніка. Ён ведаў і цяжкую працу, і сонечную спякоту, і калі не хапае грошай, ён жыў сярод бедных людзей. Ён бачыў смерць, смяротныя хваробы, якіх невядома і немагчыма вылечыць. Христос, Божы Сын. Ён лячыў людзей, ён уваскрашаў памерлых, ён вучыў жыць шчасліва у міры з сумленнем, у міры со сваімі братамі і сёстрамі. Але гэта вучэнне не спадабалася высокім чынам таго свету. І ўвесь натоўп закрычаў: распні. Мы з вами ведаем, якія пакуты перанёс збаўца. Ні адзін з нас нават кавалачка гэтых пакутаў не вытрымаў бы. Ён дабравольна ідзе на смерць, каб мы мелі вечнае жыццё. І сёння, калі мы прымаем цела і кроў Христова, мы памятаем, што ён не толькі памёр, але і ўваскрос. І менавіта ўваскрашэнне Христова – гэта вялікая надзея. І ведаеце, дарагія, вялікія філосафы, вучоныя і апосталы казалі: калі Христос бы не ўваскрос, то дарэмная б была вера наша. Твор, які зараз прагучыць, ён аб тым, што сёння мы пакланяемся Христу пад відам хлеба і віна. Калі мы прыходзім на службу, на месу, на імшу ў касцёл альбо на літургію ў царкву і прымаем Еўхарыстыю, мы верым, што там сапраўднае цела і сапраўдная кроў Христова. Adoremus in aeternum.
Laudate Dominum omnes gentes, laudatem omnis populi, coniem confirmate super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in aeterna. Sanctissimum sacramentum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc in semper, et in saecula saeculorum. Amen. Adoramus in aeternum. Sacratissimus sacramentum. Adoremus in aeternum. Sanctissimus Dominum sacramentum. Adoremus in aeternum. Sanctissimum sacramentum. Adoremus in aeternam. Дякую. Ведаеце, сёння на святой зямлі Іерусаліма якія падзеі. І мы ўспамінаем, калі чытаем святое Пісанне, калі апосталы дзівіліся Іерусалімам, прыгажосцю іерусалімскіх сценаў іерусалімскага велічнага храма, Христос сказаў: «Прыйдзе час, не застанецца тут каменя на каменні». І так сталася. Храм быў разбураны. І у Пісанні і у тварэннях святых айцоў напісана: «Прасіце міра для Іерусаліма».
Прасіце супакою для Иерусалима, и будет супокой на ўсёй зямлі. Город святы, город прообраз вечнага валадарства, город дарагі для іўдэяў, для мусульман і для хрысціян. Горад, які каменаваў прарокаў, які сустракаў і распінаў Хрыста. Горад, які заваёўвалі мусульмане і захоўвалі яго. У гэтай песні-малітве папросім Усявышняга супакою для Иерусалима. Harim Sapuchayim Veruach Orayim Nisaberuach Archavaim Il Koramoim Uterdematilai vanevet Shvuya bachaloma Gaira shir badat yoshevet Over libachoma Yerushalayim shel zagat ושל יקושת בשינור, קלו לקודשייך אני כינור. Прекрасен воздух на закате, над городом моим. Вечерним звоном ветер плачет, мечтой веков томим. И камни дремлют, и деревья в безмолвии немом. Сердечной раной расселения живет, тоскуя он. Иерусалим, Иерусалим, непостижим, неопалим, в сердцах и судьбах наших Иерусалим. Прекрасен ты, Иерусалим, как будто клятву говорим, в сердцах и судьбах наших Иерусалим, Иерусалим.
Дзякуй. Сябры, няхай гэтыя апладысменты гучаць у гонар налібоцкай Мадонны. Менавіта з гэтага абраза. Яе вочы глядзелі на нашу шматпакутную зямлю, на войны, катаклізмы, на змену эпохаў, на смерць, але і нараджэнне, але і на надзею. Яна радавалася, калі ў храм прыносілі маленькіх дзетак, хрысцілі у імя Святой Троицы, у імя Отца і Сына і Духа Святога. Яна радавалася, калі прыходзілі у храм маладыя людзі з надзеяй быць разам усё жыццё. І перад алтаром Божым давалі клятву. І мне здаецца, што сёння сумныя вочы ў налібоцкай Мадонны яшчэ таму, што маладыя людзі выбіраюць не жыць разам, але разбураць свой шлюб. Выбіраюць не Бога, але, як ім здаецца, волю, свабоду і рабіць, што пажадаецца. Я лічу, што многія з іх шкадуюць, але тое, што зломана, не вярнуць. І творы, якія зараз прагучаць, няхай кожнаму з нас напомняць той святы дзень, калі мы стаялі са сваімі каханымі каля Божага алтара і абяцалі любоў, вернасць і павагу адзін да аднаго. А яшчэ самае галоўнае абяцанне, што не пакіну цябе аж да смерці. Прагучаць два сусветна вядомых вясельных марш у пералажэнні для аргана. Гэта вясельны марш Рихарда Вагнера з оперы «Лоенгрін» і, канешне, вядомы на нашай прасторы марш Мендельсона. Яны зусім іншыя па характару, але няхай нам успомняць тыя шчаслівыя часы і нагадаюць, што важна сёння быць разам.
Дзякую, сябры. І у якасці фінала я хачу выканаць твор, але вельмі знакавы, і ён ніколі не пісаўся для аргана, але менавіта праз арган ён мае другое, больш узнёслае жыццё. Яшчэ хочацца сказаць, што вы шчаслівыя людзі, што маеце такі інструмент. Канешне, арган – гэта жывы арганізм. Вось я зараз граю і адчуваю, што некаторыя трубы расстроены, яны патрабуюць наладкоўкі. Чаму? Калі прывозіцца арган, мінімум год яму трэба прызвычаіцца да асяроддзя. Таму што гэты арган складаецца з некалькі соцень труб. І калі нават адна ці две трубы трошкі не строяць паміж сабою, то агульнае гучанне таксама можа трошкі расстраивацца. Але з іншага боку ён становіцца жывым, так як чалавек. Мы ў сваім жыцці не заўсёды дасканалыя. Мы таксама іх грашым, хоць і стараемся быць хрысціянамі, але грэх у нашым жыцці. Таксама інструмент. Ён дасканалы, але патрабуе часу, каб стаць дасканалым. Так і мы сёння праз усё жыццё, як святыя айцы казалі, калі нават пасля кожнай споведзі мы будзем хоць на адзін грэх менш здзяйсняць, то да канца жыцця будзем больш блізкімі да Ўсявышняга. І менавіта фінальны твор, які я выбраў, каб зайграць і заспяваць для вас, гэта твор чалавека, які звязаны з нашай эпохай. Многія з вас, з нас, людзі, якія нарадзіліся ў Савецкім Саюзе, дзе духоўнасць, мякка кажучы, была пад забаронай. І менавіта чалавек выходзіў з гітарай, спяваў проста прыгожыя песні і рамансы, але паслухайце, які тут глыбокі сэнс. Булат Акуджава. Молитва. Пока земля еще вертится, пока еще ярок свет, Господи, дай же Ты каждому, чего у него нет. Мудрому дай голову, трусливому дай коня, дай счастливому денег и не забудь про меня. Пока земля еще вертится, Господи, Твоя власть, дай рвущемуся к власти навластвоваться всласть, дай передышку щедрому, ход до исхода дня, Каину дай раскаяние, и не забудь про меня. Я знаю, ты все умеешь, я верую в мудрость твою, как верит солдат убитый, что он проживает в раю, как верит каждое ухо тихим речам твоим, как веруем и мы сами, не ведая, что творим. Господи мой Боже, зеленоглазый мой,
пока земля еще вертится, и это и странно самой, пока еще ей хватает времени и огня. Дай же ты всем понемногу и не забудь про меня. Дай же ты всем понемногу и не забудь про меня. Шчырае дзякую вам, пан Валерый. Для нас вельмі прыемна, што вы наш земляк, поэтому першы канцэрт у гэтым касцёле, ў Стоўбцах для нас і тое, што вы гэта ўчынілі, для нас гэта вялікі гонар. І няхай Бог благаслаўляе вашу дзейнасць, музычную дзейнасць. Думаем, яшчэ не один раз спаткаемся тут. Я надеюсь, что мы еще не раз встретимся здесь с вами и с вами, всеми гостями. И я хотел бы сегодня пану Валерию так само подарить копию, вот такой образ «Налибоцкая Мадонна». Нехай пусть вот все эти концерты, которые мы будем проводить органной музыки, будут посвящены Налибоцкой Мадонне. Знаете, это наша Богородица нашей земли Столпецкой. Поэтому для нас это особая радость, пускай она покровительствует и над всем этим мероприятием, и над вами, пан Валерий. Всего вам наилепшего. Пан Валерий, еще два слова. Тут же ваших земляков пруд-пруди, как говорится. Это самое, вы же повинны это так само добро разуметь. Вот. Я удячны кожнаму з вас, што вы сёння тут. І ведаеце, арган без храма гучыць зусім па-іншаму. Арган без храма гучыць проста музыка. А ведаеце, чым музыка падобная да душы чалавека? Музыку мы можам убачыць, мы не можам убачыць. Душу чалавека мы можам убачыць, не можам убачыць. І ведаеце, нябачная музыка дакранаецца нябачнай душы. Калі вы адчыніце Біблію, там сказано: на пачатку было Слово. У духоўным значэнні гэта Божы Сын, Слово Божие, Христос. Але ў фізічным значэнні багасловы таксама кажуць, што Слово — гэта вібрацыя, гэта гук. Мы памятаем на русскай мове: сказал Господь, да будет небо и земля. И стали небо и земля. Поэтому гук — гэта тое, што нас кранае, і
вы вельмі шчаслівыя людзі, што маеце такую магчымасць чуць гэтыя гукі, але заўсёды, вот сёння, як мы з вами разважалі, што усе кампазітары, амаль усе кампазітары, нават Антонія Вівальдзі быў святаром, хто не ведае. Амаль усе кампазітары былі вельмі веруючымі людзьмі. І, магчыма, па гэтаму яны стваралі такую велічную музыку. Пагэтаму удзячны кожнаму з вас, што сёння прыйшлі, што былі разам, што слухалі, і да новых сустрэч. Нізкі вам паклон. Дзякуй. Я яшчэ хочу падзякаваць усім, што прыйшлі, і я думаю, да наступных сустрэч. А для того, каб мы наступныя сустрэчы былі, там есть пры ўваходзе будзе вось такі памятка дадзена ўсім, есть такі іконка, маленькі абразак Налібоцкая Мадонны, так і напісана Налібоцкая Мадонна, абраз Божай Маці Божою Небаўзятай, Анёльскай, 18 стагоддзя, касцёл Святого Казіміра, горад Стаўцы, это будзе на памяць. Ну і для арганізацыі канцэртаў і на ўтрыманне арганы там можна злажыць невялікую ахвяру, там есть скарбоначка. Хто злажыў, дзякую шчыра, хто не, ну, калі ласка, буду вельмі ўдзячны. Усяго добрага вам, да пабачэння, з Богам!